Вітаю, мене клічуть Настя Пілюгіна, і ще в минулому році я навчалася на гістаричному факультеті БДУ, але я була відлічена. Формальною причиною стала нездача заліку, але я лічу, що моє відлічення було політично мотивованим. Падчас навчання я супрацоўнічала з незалежнымі медыа, актыўнічала ў сацыяльных сетках і ўдзельнічала ў кампаніях па падтрымцы беларускай культуры. З моманту майго паступлення да моманту майго адлічэння колькасць падпісантаў павялічылася амаль у 20 разоў, таму што я пісала у твітары аб тым, як мяне і іншых студэнтаў перамушалі галасаваць датэрмінова, хадзіць на непатрэбныя палітычныя сходы, на маё меркаванне, і таксама пра размовы ў дэканаце пра маю дзейнасць. Калі я стала супрацоўнічаць з амерыканскім стартапам AnonyGo і незалежнымі медыя, пасля серыі публікацый я прыйшла на залік, і мне намесніца дэкана сказала, што гэты залік я не здам. Я рабіла некалькі спробаў пераздаць гэты залік, але кожны раз знаходзіліся ўсё новыя пытанні з паза праграмы, на якія я не магла даць адказу. Таму я лічу, што маё адлічэнне было менавіта праз палітычныя матывы, і я заклікаю вас падтрымаць усіх адлічаных у Беларусі студэнтаў, такіх як я, і падпісаць дадзеную петыцыю.